Скрытые методы контроля. Дзяржаўтаінспекцыя Гомельшчыны пачала выкарыстоўваць патрульныя аўтамабілі без распазнавальных знакаў. Яны абсталяваны ўсімі неабходнымі тэхнічнымі сродкамі для выяўлення розных відаў парушэння правілаў дарожнага руху. Мабільныя экіпажы ДАІ адпрацоўваюць аварыйна-небяспечныя ўчасткі. Ужо за першы дзень рэйдавых мерапрыемстваў інспектары прыцягнулі да адказнасці 17 вадзіцеляў. Прычыны перавышэння хуткаснага рэжыму, а таксама парушэння правілаў абгону и выезду на сустрэчную полосу. Хотелось бы довести до всех наших граждан, что это, конечно же, не самоуправство. Это все у нас является законно и обоснованно. Почему? Потому что согласно закону о дорожном движении, статьи 11, формы и методы контроля за соблюдением участников дорожного движения требований правил дорожного движения определяется Министерством внутренних дел. Министерство внутренних дел издал приказ номер 155, который регламентирует деятельность госавтоинспекции, в частности дорожно-патрульной службы, где четко прописано, что есть формы и методы контроля, в том числе с применением гласного, негласного и смешанного контроля.